Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Історія жіночих ім'ян. Гісторыя жаночых імён. Мода на імёны пастаянна мяняецца. І так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія укладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначаць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет. Свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імён. Імя Вольга ў Беларусі – гэта гістарычны і культурны феномен. Яно з'яўляецца фонетычным варыянтам папулярнага славянскага імя Ольга. Яго гісторыя спалучае ў сабе старажытныя варажскія карані, фальклорных персанажаў і сярэднявечную летапісную традыцыю. Імя паходзіць ад старажытна-скандынаўскага «Хельга», што азначае «святая, свяшчэнная». Прыйшоўшы на землі Кіеўскай Русі, скандынаўскае імя трансфармавалася ў звыклую славянскую форму Ольга, а ў беларускіх княствах – Вольга. Гістарычна мужчынская форма гэтага імя замацавалася як Алег. Галоўнай гістарычнай фігурай, якая носіць гэтае імя, стала княгіня Вольга, якая кіравала Кіеўскай Руссю ў X стагоддзі. Лічыцца, што менавіта яе рэформы заклалі асновы дзяржаўнасці, а легенды пра яе жыццё і паездкі адлюстраваліся ў мясцовым фальклоры. У сучаснай Беларусі ў яе гонар будаваліся храмы. У славянскіх і беларускіх былінах імя Вольга стала сімвалам мудрасці і сілы. Калі Вольга нешта вырашыла, яна гэтага даб'ецца. Яе не спыняць перашкоды, яна знойдзе спосаб іх абысці, зламаць або перачакаць. Яна цвяроза глядзіць на жыццё, выдатны арганізатар і стратэг. На яе можна пакласціся ў самых складаных справах. Яна з юнацтва прывыкла разлічваць толькі на сябе, не любіць прасіць аб дапамозе і аддае перавагу вырашаць свае праблемы сама. Яе кола давераных асоб вельмі малое, але за гэтых людзей яна гатовая на ўсё. Яна абаронца і апора для сваёй сям'і. За апошнія дзесяцігоддзі ў Гродні з'явілася 37 цудоўных мэтанакіраваных дзяўчынак з моцным імем Вольга. Історія жіночих ім'ян.